Ён быў шырокай душы чалавек. Бывала, возьме баян, разгорне мяхі, да як заспявае, раскінулась море шырока сваім непаўторным аксамітным барытонам. І ўсе заміралі, таму што кранаў гэты голас самае патаемнае, глыбіннае, прымушаў забыцца на будзённую мітусню, адчуць сябе часткай сусвету. Гэта праграма «Беларусь як песня». Сёння мы вяртаем забыцця яшчэ адно гучнае імя. Анатоль Падгайскі. Заслужаны артыст БССР, незаслужана забыты. Ён нарадзіўся пад Нясвіжам, у вёсцы Сноў. Хата танула ў кіпені вялікага ябланевага саду. І маці, і бацька, нягледзячы на тое, што працавалі ў калгасе, глядзелі за сабой, хадзілі акуратнымі, прыгожа прыбранымі. Вяскоўцы дагэтуль узгадваюць, што падгайскія спрадвеку славіліся надзвычай моцнымі галасамі, спявалі ў царкве. А шаноўны спадар Сергей, бацька Анатоля, заўжды насіў у чорным гарадскім дыпламаце духмяныя яблыкі, каб было чым пачаставаць стрэчных сваякоў радзіну. А мы слухаем песню «Родзіне» з фондаў Белтэлерадыёкампаніі 1972 года. Бессонный шаг прославленных полков залита ты синов нечистой кровью и кровью черною врагов. Радуги в снегу, в дожде, в росе. Я твой солдат, строитель и кузнец, земля друзей, земля людского братства, союз республики сердец. Ён быў самародак, надзвычай таленавіты чалавек. Бог адарыў яго адметным лірычным барытонам. Для мяне Толя быў першы выканаўца і добры сябра, узгадывае Леонід Захлеўны, які жыў са студэнтам кансерваторыі Падгайскім у адным інтэрнацкім пакоі. Яны разам смажылі пельмені, варылі бульбу, елі танную мойву, тыповыя студэнцкія харшы тых часоў. Натуральна, ездзілі, як і належала маладым дзеячам мастацтва, на камсамольскія злёты і творчыя сустрэчы з канцэртамі. Доўгімі шляхамі дарогамі травілі анекдоты і, канешне, спявалі. Вось і нам зараз варта аднавіць адну з тагачасных песень. «Няма сцежкі карацейшай» Дмітрыя Смольскага на вершы Максіма Танка. Няма сцежкі карацейшай, як да мілай, няма хаты весялейшай, як у мілай. Ці пагода, непагода, дождь на свеце, сонца яркае заўсёды в окнах свеціць, сонца яркае заўсёды в окнах свеціць. А вы гэткія ў каханні
выпьешь кубок квасу браги, кожный раз похмелье згубишь тут до отваги, кожный раз похмелье згубишь тут отваги. И после злуешь признаться, что не знаешь, не осмелился спытаться тихо хая. Хтосьці ўзгадвае, што быў Анатоль маўклівым, суровым, замкнёным, гэтакім волатам, якога не скранеш з месца, як яго бацька да і брат. Яго нават пабойваліся. А Тамара Раевская, з якой яны доўгі час разам працавалі на Дзяржтэлерадыё БССР, запомніла яго так. Толечка быў вельмі ранімым, па сутнасці вялікае дзіцё. У паездках я заўжды сядала побач. Ён называў мяне «мама Тома» і дзяліўся самым асабістым, патаемным. Таму зараз атмасферная песня «Над пушчаю вечар», запісаная ў 1976 годзе на творчым вечары Пімена Панчанкі. Над пушчаю вечар, над пушчаю ветер, над пушчаю месяц задумливо светит, огонь на поляне горит. Под крыльем сосновым с обличьем суровым сядят боевые сябры. Рассыпаны зорки по небе им мглистым, взлетая с-под сор, як мотыль золотистый, и падая в полымя лист, и просят потиху сябры гармониста: заиграй, заспевай, гармонист. И он починае над Припятью синей, сустрэўся я с ёю весновой часиной под кленом высоким густым. Пришли чужаницы, забили дзяўчыну, посохли на кленах листы. Не росы, а слезы темнеют на лозах, на папороти дерозе. Сосонки приглушенно в лесе гомонят, туга мое сердце грызе. Пры Савецкім Саюзе артысты, нават першага эшелону, мусілі разлічваць толькі на тое, што прапаноўвала айчынная лёгкая
лёгенькая прамысловасць. Таму канцэртныя касцюмы шыліся на заказ. Для інфармацыі, у Падгайскага на тыя часы была досыць вялікая стаўка за выступленне – 18 рублёў. Элітай лічыліся выязныя выканаўцы. І Анатоль Падгайскі ўваходзіў у лік абраных. Ён быў у складзе дэлегацыі нашых спартсменаў на трагічна вядомай Мюнхенскай алімпіядзе. З Лучанком пабываў на Кубе. З-за мяжы артысты прывозілі так званыя чэкі. Яны адкрывалі дзверы легендарнай валютнай крамы «Бярозка». Вось там для неразбэшчанага савецкага чалавека быў сапраўдны рай. І натуральна, што з канцэртных пляцовак гучала патрыятычна ўдзячная «Слава партыі!» Кожнай мараю, кожнай сваёй перамогай, небом бясхмарным, што мірнае шчасце нясе. Яснаю мэтай светлай прамою дарогай, ленінскай партыі мы абавязаны все. Глухой и горячий, и отстояла наш сегодняшний день золотый. Злою широко расправили души плечи, стали единой семьёю народы браты. Дык гэта ж беларускі Шаляпін, падумаў Ігор Лучанок, упершыню пачуўшы Падгайскага на прэстыжным вакальным конкурсе. Неяк ляцелі яны на замежныя гастролі. Побач у самалёце сядзеў вялікі партыйны чын. «Можа, спяеш?» – сказаў ён Падгайскаму. «Я вам нічога спяваць не буду», – адрэзаў той. З таго часу перакрылі артысту кісларод. Пачаліся праблемы з канцэртамі, выступленнямі. Але Ігор Михайлович прызнаецца, што быў Анатоль упарты, рэзаў праўду матку, не гледзячы на магчымыя наступствы. Вандроўкі, раз'езды, гастролі. Па ўсім СССР, па ўсім свеце. Канешне, маса прыхільніц. Хлопец жа файны, харызматычны мачо. Але з вуснаў Анатоля Падгайскага гучала толькі адно імя – Алла. Імя ягонай жонкі. Ветки сирени стучат мне в окошко, долго уснуть не дают. Где-то в поселке играет гармошка, девушки песни поют, песни поют.
Небо луна серебрит и дорогу, ноги полощет роса. Чем ты ее огорчил недотрогу, что не по сердцу сказал? Чем огорчил, что не по сердцу сказал? Ветки сирени стучат мне в окошко, спать до утра не дают. Где-то в поселке играет гармошка, девушки песни поют. Песни поют, девушки песни поют. Я чула, што ў яго вельмі непросты характар, узгадывае прымы аперэты Наталія Гайда. Але песню «Дом мой, сталіца» мы запісалі вельмі лёгка. Магчыма таму, што адразу адчулі адно аднога. А кавалерам Падгайскі быў галантным. На гастролях дапамагаў і сумкі паднесці, і ў магазине мог пачакаць. Ну а пачуццё гумару было адметнае. Так аднойчы на канцэртах у Венгрыі Гайдзе ў краме зрабілі вялікую зніжку. Удзячная яна адсмокнула прадаўца ў шчаку. Падгайскі схіліўся да яе і сказаў: «Ну, я ўсё зняў. Будзе што ў Мінску мужу паказаць». Любімы многімі савецкімі гледачамі дуэт Гайда-Падгайскі «Дом мой, сталіца». Давайте и мы послухаем. Пьяный у дома, берег знакомый, в юность свою возвращаться легко. Наши ребята, мостик горбатый, близко и так далеко. Тут мы влюблялись, с детством прощались. Кто из ребят нам сейчас подпоет? Старые стены, Минск довоенный, тот же ты Минск и не тот. Дом мой, столица, Ба-ба-ба-ба-ба-ба, юные лица, ба-ба-ба-ба-ба-ба. жду, что меня кто-то вдруг позовет. Синью омытый берег гранитный, тот же ты Минск и не тот. Клены у дома, Ла-ба-да-ба-да-ба-да, берег знакомый, ла-ба-да-ба-да-ба-да. Наших ребят отыщу здесь легко. Все как когда-то, мостик горбатый, близко и так далеко.
Бада-бада-бада. Берег знакомый Бада-бада-бада. Наших ребят отыщу здесь легко. Все как когда-то, мостик горбатый, близко и так далеко. Тамара Раевская. Ён быў вялізным, мітуслівым, пастаянна кудысьці спяшаўся. Цяпер, можна сказаць, ён спяшаўся жыць. 1982 год. Беларускае тэлебачанне здымае фільм-оперу Анатолія Багатырова «У пушчах Палесі». Партыю камісара партызанскага атрада Кузьміча выконвае Анатоль Падгайскі. Але да канца зняцца ён не паспеў. Ва ўзросце 36 гадоў спявак заўчасна трагічна загінуў. Фінальныя сцэны ў пастаноўцы даігрываў родны брат Сяргей, які быў вельмі да яго падобны. Люблю я приволе широких полёв и вечную уторку хмурых дубров. Люблю я дороги, что легли межгор. Унизе под горою ручья разговор. Люблю я узгорки и насыпь курган, и синий далечий прозристый туман. И только тут горка горованек не может сбыться ніяк человек. Люблю я приволе широких полёв и вечную уторку хмурых дубров. Мы вяртаемся ў часе. Аднаўляем у памяці імёны нашых слыўных суайчыннікаў. Пакуль яшчэ ёсць каму згадаць і пакінуць у спадчыну нашчадкам гучанні голасу, усмешку на твары, тугу ў вачах тых, хто сышоў, сыходзіць. Але варта таго, каб застацца назаўжды памяццю сэрца. Гэта была праграма «Беларусь як песня». Я Мікалай Скорыкаў. Мы абавязкова убачымся.